Похваленный Иисус Христос, всех деток приглашаю сюда вперед. Ходите, все выходите, не прячьтесь. И ходите вместе помолимся. Хоть немножко, но все ходите сюда. Сейчас посмотрим, сколько вас собралось. Кто еще спрятался в лавочках, ходите. Кто в конце костела, все ходите сюда вперед. И давайте встанем, помолимся. На коленки встанем. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Все, садитесь, тут прохладнее. Святой Мши. Гэту найсвяцейшую ахвяру хочу скласці ў наступнай інтэнцыі. Буду молиться да Пана Бога з падзякай за 20 гадоў сужанства сям'і Зайцевых. Буду выпрошваць патрэбныя дары і ласкі для іх і для іх дзяцей, просячы, каб Маці Божая заўсёды была з імі, заўсёды дапамагала ў сямейным жыцці і вяла усю сям'ю Зайцевых да Пана Бога. Узбудзім наши интенции подчас этой святой Мши. Перапросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласти найсвятейшую ахвяру. Поведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу святейших, завсёды вам молю, всех анёлов и святых, и вас, братья и сестры, молиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Amen.
Боже наш Отче, Ты учини у нас здесь святла, дякуючи ласце усыновления. Не допусти, как нас окорнула темра неправедности, але да поможи, как мы завсёды жили у светле Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання другої книги Володарства. У певний день Єлисей проходив праз Шунам, а була там багата жанчина, яка настойливо запрошала його спожити хліба. Тому кожний раз хліб не проходив мимо, заходив туди спожити хліба. І сказала я на своєму мужу: ось познала я, що той, хто приходить мимо нас, він святий чоловік, Боже. Зробимо невеликую урованную светлицу и поставим ему там ложек, и стол, и лавку, и светильник. Коли он буде проходить до нас, нехай приходить туди. Одночі он прийшов і зайшов у світлицю, і лег там, і сказав, що зробити для її. І сказав Гієзі слуга Ягони: до речі, у її нема сина, а муж її старий. І сказав їм: поклич її. Той покликав її, і вона стала у дверях. І сказав Єлисей: праз год у гэты самый час ты будешь тримать на руках сына. Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Римлянам. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Христа, у смерць ягоную ахрысціліся. Дык вось, мы пахаваныя разам з ім хрышчэннем у смерць, каб як Христус воскрос з мёртвых дзеля славы Отца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае. Смерць ужо не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве для Бога. Так і лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Христе Езусе. Гэта Слово Божие.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Єзус сказав своїм апостолам: «Хто любить батьку ці маці больш, чим мяне, не варты мяне. І хто любить сина ці дочку больш, чим мяне, не варты мяне. І хто не бере крижа свайго і не йде за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам холоднай вады у імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, слова сённяшняга Євангелія могуць нас троху збянтэжыць, могуць нас здзівіць. А для кагосьці яны могуць паказацца цяжкімі. Яны выклікаюць неспакой, а можа нават і супраціўленне. І чаму так? Езус гаворыць пра любоў, якая перавышае любоў да бацькі і маці, да сына і дачкі, гаворыць пра крыж, пра страту жыцця. І так можна падумаць, што Езус выступае супраць сям'і, супраць сямейнага жыцця. Але гэта не так. Сын Божы, як ведаем, сам нарадзіўся ў сям'і, прыняў нашае чалавечае цела і нарадзіўся у сям'і. У яго была і маці, і быў бацька. Такім чынам ён асвяціў сямейны саюз, ён асвяціў сям'ю. У Евангелії чуем: «Хто любіць бацьку і маці больш, чым мяне, не варты мяне». Езус не кажа, каб мы перасталі любіць нашых родных, нашых бацькоў ці дзяцей. І ён заклікае нас паставіць яго на першае месца. Нагадвае нам пра першае прыказанне з дэкалогу, з 10 Божых запаведзей. «Будзеш любіць Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім». Бог не можа быць на апошнім месцы ў нашым жыцці. Бог не можа быць, так скажем, пры аказіі. Бог не можа быць на всякий случай. Бог павінен быць на першым месцы. Калі б сям'я, здароўе ці кар'ера сталі абсалютна найважнейшымі ў нашым жыцці, яны б сталі б нашымі башкамі. Тады гэта ўсё замяняе нам Бога. Тады мы ўжо перастаем быць хрысціянамі і з'яўляемся паклоннікамі кар'еры, здароўя, працы. Канешне, ўсё гэта патрэбна. Ніхто не кажа, што гэта не вартае нічога. Але павінна быць такая пэўная іерархія каштоўнасцяў, дзе на першым месцы павінен быць Бог, павінен быць Езус Христус. Святы Аўгустын вучыць нас. Это вельмі вядомыя яго словы. Калі Бог на першым месцы, усё знаходзіцца на сваім месцы. Калі Бог на сваім месцы, тады і сям'я набывае свой сапраўдны сэнс. Чаму так? Таму што, як ведаем, сужанства – гэта такі сакрамент, які асвячае Бог, які мужчына і жанчына удзяляюць сабе самі. Это адзіны сакрамент, які мужчына і жанчына удзяляюць сабе самі. Сам Бог благаслаўляе гэты саюз. Папа Францішак нагадвае нам: нядобра, калі любоў да членаў сям'і перавышае любоў да Бога. Сапраўдная любоў да Езуса не толькі не знішчае сямейнай любові, але ачышчае яе, умацоўвае і надае ёй глыбейшы сэнс. Толькі ў Хрысце, у нашай любові да Яго, мы можам па-сапраўднаму сказаць камусьці: «Я цябе люблю, я цябе кахаю». Далей у Евангелії чуем: «Хто не бярэ свайго крыжа і не ідзе за мною, не варты мяне».
Езус не кажа тут толькі пра мучаніцтва ці пра нейкія выпрабаванні. Айцы касцёла бачылі тут больш такі духоўны сэнс. Узяць крыж азначае прымаць пакуту, якая сустракае нас у штодзённым жыцці. Пакутай з'яўляюцца цяжкасці, якія мы спатыкаем на нашай дарозе. Гэта могуць быць нейкія праблемы на працы, это могуць быць нейкія цяжкасці, могуць быць нашыя ўласныя заганы. Пакутай з'яўляецца жыццё ў супольнасці і раны, якія наносіць другі чалавек. Але крыж, які нясецца з Езусам, не палохае, не з'яўляецца цяжкім, бо Христус заўсёды побач з намі. Ён нам дапамагае, Ён нас благаслаўляе, Ён нас вядзе. Не бывае сапраўднай любові без крыжа, без асабістай ахвяры. Любоў патрабуе асабістай ахвяры. Кожная маці, кожны бацька ведае, як трэба ахвяроўваць свой час, як трэба ахвяроўваць свае сілы. Напрыклад, калі хварэюць дзеці, ці хтосьці, можа, не адвечае на звонок тэлефонны. Сразу бацькі перажываюць, палохаюцца, дзе, што. І вось гэта з'яўляецца пэўнай ахвярай. Далей чуем у Евангеліі. Хто хоча знайсці сваё жыццё, страціць яго, а хто страціць сваё жыццё дзеля мяне, знойдзе яго. Гэта такі пэўны евангельскі парадокс. Свет вучыць нас, каб мы за ўсялякую цану захавалі сваё жыццё, свае планы, сваю выгаду. А Езус кажа наадварот, кажа супрацьлеглае. Ён, можна так перафразаваць, кажа, што мы знаходзім сябе, калі губляем сябе дзеля Хрыста. Мы знаходзім сябе, калі губляем сябе дзеля Бога. Калі мы адмаўляемся ад эгаізму, ад пыхі, ад выгодаў, тады знаходзім сапраўднае жыццё. Калі мы аддаём сваё жыццё на службу Богу і бліжнім, тады яно прыносіць багаты плён. І нарэшце апошняя частка Евангелія, якая гучыць: хто падасць кубак свежай вады да піцця аднаму з гэтых найменшых, толькі таму, што ён вучань, запэўніваю вас, не страціць сваёй узнагароды. Езус нагадвае, што кожны, нават найменшы жэст дабрыні залічваецца і зроблены дзеля яго вучняў будзе ўзнагароджаны. Той, хто зрабіў хоць, можа, самы маленькі добры ўчынак, ужо зрабіў вялікую справу. Гэта суцяшальныя такія словы для нас. Не трэба здзяйсняць вялікіх учынкаў. Канешне, мы павінны імкнуцца да большага, але дастаткова кубка вады, пададзенага ў імя Пана Езуса. Дастаткова прыняць прарока як прарока. У кожным чалавеку, які прыходзіць да нас у імя Езуса, мы прымаем самога Хрыста. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелие ставіць нас перад выбарам, каму мы аддаём першае месца ў нашым сэрцы. Ці Христус сапраўды з'яўляецца нашым Панам, ці ж ім з'яўляюцца нашыя планы, нашыя мары, наш дабрабыт. Езус не хоча пазбавіць нас сям'і, не хоча, каб мы пагарджалі жыццём. Ён жадае, каб наша любоў да бацькоў, да дзяцей, да мужа ці жонкі была ачышчана і пераменена Христовай любоўю. Тады гэтая любоў становіцца поўнай, прыгожай і вечнай. Не бойцеся паставіць на першае месца Хрыста. Это могуць быць такія лёгкія, простыя словы паставіць на першае месца Хрыста. Але калі вось з пераканання зробіш гэты крок, зробіш гэты выбар, не памылішся. Не трэба баяцца крыжа штодзённасці, бо ён, Христус, нясе яго разам з намі. Не бойцеся страціць жыццё дзеля яго, бо толькі тады мы знойдзем яго, а абяцаная ўзнагарода, нават за кубак вады, пададзены ў імя Христовы, няхай будзе для нас заахвочваннем да штодзённай малой, але паслядоўнай любові. Няхай Христус будзе заўсёды нашым першым выбарам. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў Бога, Царя для неба і зямлі.
усяго бачнага і нябачнага, адзінага Пана Ісуса Христа. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага, Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення зышоў з неба. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю. Да Бога нашага Стварыцеля з даверам узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб Бог адарыў іх усімі патрэбнымі ласкамі ў апостальскім служэнні. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб сам Бог быў для іх узнагародай за ўсё ўчыненае дабро. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай дзяржавы, каб яны вялі народ у будучыню у дабрабыце і спакоі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія адпачываюць на канікулах, каб яны знаходзілі час для сустрэчы з Христом у малітве. Цябе просім. Молімся за сям'ю Зайцевых, якія дзякуюць Пану Богу за 20 гадоў сужанства. Просім для іх патрэбныя дары ласкі і Духа Святога, апеку Маці Божай, для ўсёй сям'і, для дзяцей. Няхай усемагутны Бог благаслаўляе ім, вядзе і дапамагае ў штодзённым жыцці. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Еўхарыстыі, каб удзел у хрыстовых таямніцах дапамагаў нам быць штораз больш чулымі на патрэбы іншых і гатовымі прабачаць тым, хто нас пакрыўдзіў. Цябе просім. Усемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае дабро. Умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему просту. Боже наш Отче, Ты пресвятые сакраменты здійсняєш справу збавлення. Учини, как наше служение было годным ахвяры, якую мы Тебе складаем, праз Христа Пана нашего.
Pan z wami. Угору серці подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры ўзяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў в адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Твоя, будь воля Твоя, яко
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі наши, але на веру касцёла Твайго і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адкрыць яго, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Молимся. Пане наш Боже, няхай оживись нас святая ахвяра, якую мы склали и приняли, каб назаўсёды з'яднаныя з Тобою любові, мы приносили плоды, якія застаюцца навеки. Праз Христа Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая народила Цябе з любов'ю, а таксама праз заступніцтва святого Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухайце парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак, Маці Божая з Люрд, аўторак Маці Божай Ларытанскай, серада каралевы ўсіх святых, чацвер Маці Божай Ліхэнскай, пятніца Маці Божай Грамнічнай, субота Маці Божай Кормячай, нядзеля, гадзіна 18 у спамогі веравызнаўцаў. Інтэнцыі святога ружанца на ліпень. За біскупа Уладзіміра, пастара нашай дыяцэзіі і ўсіх святароў, каб Дух Святы надзяліў іх адзінствам служэння, вернікам і душпастарскага супрацоўніцтва дзеля дабра ўсёй дыяцэзіі. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 29 чэрвеня, панядзелак, урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла, парадак святых імшаў, як у дзень святочны. Гэта значыць на 9, на 11, на 13 гадзін і на 18:30. Святой імшы ў 16:00 не будзе. Урачыстасць абавязковая, таму гэты дзень неабходна ўстрымацца дома ад фізічнай працы. Ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы апостальскай сталіцы. 30 чэрвеня заканчэнне чэрвеньскага набажэнства. 2 ліпеня, першы чацвер месяца, молімся аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарскага, манаскага і місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле ў 17:30, а палова 6. 3 ліпеня, свята святога Тамаша Апостала, першая пятніца месяца. Асаблівым чынам ушановуем найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, набажэнства узнагароджвання сэрца збаўцы о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 4 ліпеня, першая субота месяца. Аддаем пашану беззаганнаму сэрцу найсвяцейшай Панны Марыі. Набажэнства да Маці Божай о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 5 ліпеня, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы о 9 гадзіне выстаўленне найсвяцейшага сакрамента, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да першай гадзіны. Пасля імшы о гадзіне 13 еўхарыстычная працэсія, урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. З 3 па 4 ліпеня, з пятніцы па суботу, пройдуць адпустовыя урачыстасці у санктуарыі Маці Божай у Буцлаве. З нашай парафіі 25 чэрвеня вырушыла першая пілігрымка. У гэтым годзе, апроч першай пілігрымкі, плануем арганізаваць пілігрымку аўтобусам на адпустовыя урачыстасці у санктуарыі Маці Божай у Буцлаве. Запісацца і атрымаць падрабязную інфармацыю можна у закрысты ці у пані Тэрэсы. Нумар тэлефона можна даведацца у закрысты. Збліжаюцца урачыстасці ў нашым дыяцэзіяльным санктуарыі Маці Божай Тракельскай, каралевы нашых сем'яў, якія пройдуць з 10 па 11 ліпеня. З нашай парафіі 11 ліпеня вырушыць першая пілігрымка ў Тракелі. Распачнем наше вандраванне да Маці Божай о гадзіне 12. Таму сардэчна запрашаем узяць удзел у пілігрымцы, знайсці час, каб разам з усімі братамі і сёстрамі у веры крочыць з Христом і за ім, дзякуючы за дар нашай матулі, найсвяцейшай Панны Марыі. У гэтым годзе парафія Ліда Фара далучылася да фестывалю акадэмічнай і арганнай музыкі,
Арс Магна Органі, дзякуючы якому на працягу амаль усяго лета ў фарным касцёле будуць адбывацца арганныя канцэрты. Чарговы канцэрт адбудзецца 4 ліпеня, у суботу ў 16:00. Выступае народны артыст Беларусі, прафесар Ігар Алоўнікаў з Мінска. Усіх сардэчна запрашаем. Пры выхадзе з касцёла можна будзе набыць новы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім вам за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні, і калі ёсць такая магчымасць, заахвочваем прыносіць кветкі да касцёла, што таксама з'яўляецца выразам нашай удзячнасці Богу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа.